Небяспечная сітуацыя на Магілёўшчыне. У хіміку шалёны сабака пакусаў жанчыну. Яшчэ 20 дзяцей шпіталізавалі пасля кантакту са шчанюкамі. Жыхары звярнуліся ў аблвыканкам з адмысловую петыцыяй, бо мясцовыя ўлады на скаргі не рэагуюць. Аб'ектыўна і па-беларуску апавядзём галоўныя навіны гэтай серады. Віталь Бабін запрашае. Лукашенко памілаваў яшчэ 30 палітвязняў. Тым часам Полине Шарэндзе-Панасюк за кратами пагражае смяротная небяспека. Ситуация с правовой точки зрения никак не поменялась, но вот единственная причина, наверное, возможно, что Лукашенко манипулятивно, лицемерно, довольно мерзко, античеловечно использует людей для своего какого-то личного пиара. Сальда ідзе ў мінус, урад жа зноў хоча рэгуляваць кошты. Ці апраўдалі сябе папярэднія такія захады? Стрымаць кошты сапраўды атрымалася, но за кошт чаго? За кошт таго, што прыбыткі ў першую чаргу гандлёвых сетак пайшлі вниз. Расейцы ударылі па Львове і Крывым Розе. Ёсць пацярпелыя і загінулыя. Расце і колькасць ахвяраў у выніку учорашняга абстрэлу Полтавы. Соединенные Штаты, к сожалению, не торопятся в моменте выполнения партнерских договоренностей о передаче Украине систем противовоздушной противоракетной обороны. Бальшыня тых, каго сёння Лукашенко памілаваў, а гэта 30 палітычных вязняў, атрымалі свае тэрміны за абразу і паклёп у інтэрнэце. Пра гэта заявіў так званы генеральны прокурор Андрэй Швед. Пры гэтым ён анансаваў далейшую працу адмысловай камісіі, якая разглядае прашэнне аб памілаванні. Ці ёсць гэтае вызваленне гуманным жэстам, як заяўляе прэс-служба дыктатара? У справе разбіралася Аліна Скрабунова. Хотел бы обсудить с вами. Лукашенко подписал указ 343, паводле якога на волю выйдуць яшчэ 30 вязняў, 7 жанчын і 23 мужчыны, засуджаныя за пратэсты. Найперш тыя, хто мае непаўнагадовых дзяцей. Ситуация с правовой точки зрения никак не поменялась, но вот единственная причина, наверное, возможно, что Лукашенко манипулятивно, лицемерно, довольно мерзко, античеловечно использует людей для своего какого-то личного пиара. Мы видим, как продолжает разворачиваться предвыборная кампания Александра Лукашенко. Імёны вызваленых не раскрываюцца. Сярод абавязковых умоваў для выхаду рэжым Лукашэнкі называе прызнанне віны, напісанне прашэння памілаванні, шчырае раскаянне і законапаслухмянасць. Для того, каб зрабіць асалоду самому Лукашенку, яны патрабуюць такія крытэрыі. Яго не хвалюе не сітуацыя з хворымі людзьмі, не стан палітычных зняволеных. Для яго гэта быдла. І толькі асабістая асалода ягона, пажаданне таго, чтобы ён і звонку выглядаў вось намеснікам Бога ў Беларусі. Толькі так. У жніўні Лукашенко ўжо падпісваў аналагічны указ о памілаванні 30 чалавек, сярод якіх былі асобы сталага веку і з сур'ёзнымі хваробамі. Толькі невялікая колькасць з іх была ў так званым гуманітарным спісе, пераліку асобаў, якім небяспечна заставацца за кратамі. Цяпер у ім больш за 250 чалавек. По итогу сейчас до 10 человек, там, по-моему, значительно меньше, там порядка 6-7 вышло, которые имеют тяжелое заболевание, которые на самом деле из гуманитарного списка. Поэтому то, что там и как пытается пиариться как бы Лукашенко и как он пытается продвигать свою предвыборную кампанию, это нас не должно волновать. Палітзняволеная Полина Шарэнда-Панасюк мае дваіх непаўнагадовых дзяцей. Цяжкую хваробу, пісала прашэнне на памілаванне і нават узяла ўдзел у здымках прапагандысцкага фільму на БТ. Сёлета 21 траўня яна мусіла выйсці на волю, але супраць жанчыны распачалі новую крымінальную справу. Фактычна Поліна дасылае такі сігнал СОС, па якім вона просіць біць максімальную трывогу. Зразумела, што Поліна да гэтага ніколі не звярталася з такой просьбай. Гэта значыць, што сапраўды у Поліны вельмі вялікія праблемы. Паводле Андрэя Шарэнды, ягоная жонка хварэе на панкрэатыт. У ІЧУ рэчыцы ёй даюць толькі болеспатольныя лекі. Гэта вельмі небяспечнае захворванне. Гэта захворванне, якое невелічнае, першую чаргу захворванне, якое патрабуе спецыяльнай дыеты і такого сталого дагляду лекараў. Зразумела, што зараз этого нічога не адбываецца, і фактычна тое, што адбываецца з Полінай, гэта проста пакаранне на смерць.
Справы палітычных вязняў, памілаваных апошнім указам Лукашэнкі, дадаткова прайшлі разгляд у камісіі вяртання генеральнага прокурора Андрэя Шведа. Пасля вызвалення Міністэрства ўнутраных справаў усталюе за імі кантроль. Камісія не працуе, яна бессэнсоўна создана, але яна создана, зроблена, і суадносна за яе плацяць грошы, за яе трэба адпрацоўваць, і вось і ўсё. Ну хто туды звярнуўся, як яны кажуць, збегл са змагароў? Ніхто. Ну колькасць зваротаў, яна мізерная там, але трэба паказваць і працу. Памілаванне 30 палітычных вязняў прывітала Святлана Ціханаўская. Нацыянальная лідарка нагадала, што гэтыя асобы ні ў чым не былі вінаватыя. Аліна Скрыбунова, Белсат. Адных Лукашенко выпускае на волю, а іншых саджае ў турму. Сёння ў Берасці і Пінску перад судом сталі 13 чалавек. Іх вінавацяць у парушэнні грамадскага парадку падчас пратэстаў 2020 года. Паводле праваабаронцаў, у берасцейскім судзе на лаве падсудных апынуліся адразу 11 асобаў. У Пінску адбываюцца яшчэ 2 падобныя працэсы. Праваабаронца Владзімір Вялічкін адзначае, шмат хто з абвінавачаных зазнаў ціск і запалохвання з боку сілавікоў. Новую хвалю рэпрэсій у берасцейскай вобласці нам пракаментаваў праваабаронца Human Rights Impact Роман Кисляк. Эти процессы, конечно, прежде всего направлены на запугивание граждан, запугивание того потенциального протеста, который может появиться на выборах. Ну, боль у Лукашенко – это выборы, вы же понимаете, да, то есть так как они надвигаются, и репрессии, к сожалению, я думаю, что репрессии не прекратятся, то есть вот это планомерное утягивание людей, обнаружение, выявление, ломание их психологическое, это будет, к сожалению, продолжаться, и людей будет протаскивать через эту систему. Ну и тут Брестская область отличается тем, что вот такие формируются судебные процессы, такие групповые. Вот, наверное, еще этим отличается, потому что в других регионах по-другому строятся уголовные обвинения. У Беларусі зноў збіраюцца распрацоўваць сістэму рэгулявання коштаў. Пра гэта заявіў міністр антыманапольнага рэгулявання і гандлю Алексей Богданов. Паводле чыноўніка, заданне на наступны год стварыць дакумент, што забяспечыць справядлівае цэнаўтварэнне ў інтарэсах дзяржавы і народу. Богданов адзначыў, дзейная сістэма рэгулявання коштаў ужо дасягнула мэтаў, пастаўленых Лукашэнкам, але патрабуе далейшага развіцця. Міністр таксама заявіў, што, цытата, «зразанне тлушчу з вытворцаў і гандлю дазволіла знізіць колькасць стратных арганізацыяў». Аднак жорсткае рэгуляванне коштаў можа прывесці да дысбалансу ў эканоміцы. Перад урадам стаіць заданне знайсці баланс паміж стрымліваннем інфляцыі і падтрыманнем эканамічнага росту. Спробы вот так рэгуляваць кошты былі ў Беларусі ўжо больш за 15 гадоў таму, і яны не прывялі к станоўчым вынікам. І найлепшая сістэма, найлепшая стратэгія рэгулявання коштаў – гэта зусім іх не рэгуляваць. Падкрэслю, так як зараз робіцца ў Еўрапейскім звязе. Там не рэгулююцца кошты, ну, акрамя коштаў такіх натуральных манаполій. І там зараз інфляцыя 2,8%. Таму, калі не рэгуляваць кошты, калі цалкам звольніць спадара Богдана ад яго працы, то будзе лепей. Тым часам сітуацыя ў замежным гандлі Беларусі абвастрылася. Паводле Белстату, у ліпені імпарт тавараў за месяц перавысіў экспарт болей як на $560 мільёнаў. Гэта антырэкорд года. На параўнанне, у чэрвені гэтае разыходжанне было на ўзроўні $117 мільёнаў на карысць імпарту. У Міністэрстве эканомікі гэта тлумачаць ростам коштаў на нафту і калій. Тэндэнцыя вельмі дрэнная. Калі мы паглядзім на 2022 год, у нас цалкам была станоўчая знешнетарговая сальда на ўзроўні $4 мільярдаў. Гэта быў рэкорд. У мінулым годзе была ўжо значна меншая сума, яна была ў некалькі сот мільёнаў, каля 700 мільёнаў, калі не памыляюся. У гэтым годзе мы бачым такое становішча каля нуля. І далей будзе горш. Таму пакуль гэта не пагражае беларускаму гаманцу, пакуль гэта не пагражае беларускай валюце, але тренд вельмі і вельмі нядобры. Смерці і разбурэнні ў выніку чарговай расійскай атакі па ўкраінскіх гарадах. Гэтым разам найбольш пацярпелі Львоў і Крывы Рог. У Львове загінула цэлая сям'я, маці і 3 дзяцей. Ацалеў толькі бацька. Працяг тэмы ў нашым матэрыяле.
Расія надалей атакуе украінскія гарады. Бачу вибух. Я бачу выбух, мяне накрывае пылам, і побач са мною пролятае вялізны кавалак шкла, ляціць проста праз цюль. Мне пашанцавала, што мяне трошкі тут зачапіла. Прынамсі, 7 загінулых у Львове пасля расійскага удару аэрабалістычнымі ракетамі «Кінжалы» беспілотнікамі. Сярод ахвяраў сям'я, маці і 3 дзяцей, у тым ліку 2 няпоўнагадовых. Іхны бацька цудам ацалеў. 3 діток погибли. 3 дзяцей загінулі вельмі цяжка. Одно дзіця было вялікае і 2 малыя. Яны жылі справа ад нас, вельмі добрыя суседзі. Акрамя таго, у Львове дзясяткі параненых. Моцна пацярпелі блізу 50 будынкаў у цэнтры гораду. Відавочцаю падзеяў сталася беларуская рэжысёрка Ксенія Голубович. Нават далёка ад цэнтра горада, нават можна сказаць за горадам, нават тут было вельмі страшна. І пабеглі адразу хавацца ў калідоры, і было шмат выбухаў. То есть было зразумела, што гэта ўжо не проста нейкія дроны, што гэта нешта вельмі вялікае. Пад удар напярэдадні ўвечары трапілі Сумы, ёсць паранены, а ўначы расейцы атакавалі Крывы Рог, пацярпелі блізу 10 будынкаў, параненыя 5 асобаў. Абышлося без ахвяраў. Слышала вот этот вот свист ракеты, слежение. Я поняла уже, что это где-то будет прилет рядом, поэтому я сразу выскочила, даже без телефона, сразу взрыв. И вот это вот все в тумане, черный дым, очень много цементной вот этой строительной пыли, садомов сажи. У Полтаве разбираюць завалы інстытуту сувязі. Расейцы напярэдадні зруйнавалі яго балістычнымі ракетамі «Іскандер-М». Агульная колькасць загінулых у Полтаве складае прынамсі 53 асобы, каля 300 параненыя, ёсць зніклыя без звестак. Ва ўкраіне наракаюць на недасканаласць паветранай абароны. Из 5 «Патриотов» мы получили только, соответственно, 2. И Соединенные Штаты, к сожалению, не торопятся в моменте выполнения партнерских договоренностей о передаче Украине систем противовоздушной противоракетной обороны. Уладзімір Зеленскі заклікаў да дадатковай дапамоги з боку краінаў захаду. Ми продовжуємо працювати з усіма партнерами. Мы працягваем працаваць з усімі нашымі партнёрамі дзеля больш моцных рашэнняў на падтрыманне нашай абароны, дзеля рашэнняў далёкага дзеяння, якія могуць знішчыць яшчэ да запуску значную частку расійскай балістыкі. Гэта адно з ключавых пытанняў вайны агулам. Пытанне нашай дальнабойнасці адпаведных дазволаў нашых партнёраў, снарадаў і ракетаў, якія мы маглі б выкарыстоўваць. Прэзідэнт США Джо Байден асудзіў атаку па Палтаве і выказаў упэўненасць у перамозе ўкраіны ў вайне. Прадстаўнік Белага дому Джон Кербі запэўніў у вылучэнні дадатковай вайсковай дапамогі Кіеву найбліжэйшымі тыднямі. Што да дазволу атакаваць тэрыторыі глыбока ў Расіі, каментароў няма. Не получит Украина разрешения на удары вглубь территории Российской Федерации с использованием средств поражения производства Соединенных Штатов. Давайте будем реалистами. Соединенные Штаты, кстати, блокируют не только использование своих средств поражения, но, соответственно, средств поражения производства Франции и Великобритании, которые имеют аналогичную дальность поражения порядка 300 километров. Паводле Дмытра Снегирова, ситуация не зменится прынамсі да прэзідэнцкіх выбараў у США. Між тым, Уладзімір Зеленскі збіраецца сустрэцца з Джо Байденом падчас Генеральнай ассамблеі ААН у канцы верасня. Ян Федарович, Белсат. Падчас чарговага абстрэлу ўкраіны расейцамі не менш за 4 дроны камікадзе тыпу «Шахед» заляцелі ў паветраную прастору Беларусі. Пра гэта паведамляюць украінскія маніторынгавыя тэлеграм-каналы. Першы з «Шахедаў» перасек беларускую мяжу каля 2 гадзіны ночы і неўзабаве накіраваўся ў чарнобыльскую зону. Яшчэ 3 дроны пераляцелі мяжу ў наступныя некалькі гадзінаў, аднак з іх знік на поўначы Беларусі пасля таго, як яго заўважылі маніторынгавыя рэсурсы ў ваколіцах Жлобіна. Паводле інфармацыі тэлеграм-каналу «Беларускі гаюн», прыкладна о 6:20 раніцы беларускія вайскова-паветраныя сілы узнялі ў неба знішчальнік з аэрадрому Баранавіча. Ён вярнуўся на базу праз 1,5 гадзіны. Пра пуск ракетаў з борту беларускага знішчальніка не паведамляецца. Ва ўкраінскай палітыцы чарговыя змены. Адразу 6 міністраў могуць пакінуць свае пасады. Самым нечаканым сталася прашэнне аб адстаўцы міністра замежных справаў Дмытра
Кулеба, і Владимир Зеленскі ўжо прапанаваў на ягонае крэсла іншага кандыдата. Агулам жа партыя прэзідэнта Украіны «Слуга народу» абяцае змяніць палову ўраду. Падрабязнасці ў маіх калегаў. Що? Ми вибились? Ми вас чуємо. Нагадаю, це був Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Галоўнае пытанне, якое ўсхвалявала ўкраінскую палітыку, калі дагарыць цыгарэта міністра замежных справаў. Кіраўнік парламенту выклаў у інтэрнэт заяву з прашэннем аб адстаўцы. Дмитро Кулеба, патомны дыпламат, быў прызначаны на пасаду міністра прэзідэнтам Зеленскім у 2020 годзе. Да гэтага адказваў за паглыбленне супрацы з НАТО і ЕЗ. Апошнім часам узяўся за стасункі з краінамі Афрыкі і паехаў у Кітай з першым афіційным візітам з боку Украіны за апошнія 12 гадоў. Я вийшов задоволеним і з бажанням перекурити. Прозвішча Кулебы з'явілася ў спісе ў сераду, апошнім з 6 міністраў, якія папрасіліся ў адстаўку за сотні. Астатнія падпісалі заявы напярэдадні. На прагноз аб звальненнях адрэагавалі ў Маскве. Прэс-сакратар Крамля Дмітрый Пяскоў заявіў, што перастаноўкі не паўплываюць на перспектывы перамоўнага працэсу паміж Украінай і Расіяй. Спікерка расійскага МЗС Марыя Захарова пракаментавала падзеі ва ўкраіне ва ўласцівым для сябе стыле. Ну, вы же видите, там посыпалось все правительство на Украине. О чем это говорит? Осень, листопад, сучья обнажаются. Газета «Нью-Йорк Таймс», спаслаўшыся на крыніцы, паведаміла, што нечаканае звальненне ва ўкраінскім урадзе падрываюць давер з боку ЗША і ЕЗ, бо партнёры часта не разумеюць логікі перастановак, але некаторыя эксперты ў Еўропе не лічаць гэтую перазагрузку нечаканаю. Консультации с западными партнерами шли. Я бы хотел привести пример конкретно. Я думаю, что отставка зам главы офиса президента Шурма, это буквально и результат этих переговоров, которые начались между Международным валютным фондом и правительством Украины. Прапрэзідэнцкая большасць у Вярхоўнай Радзе падчас галасавання падтрымала адстаўку толькі некаторых кандыдатаў, якія напісалі заявы. Звольнілі міністра экалогіі Руслана Стральца, міністра юстыцыі Дзяніса Малюську, міністра стратэгічнай прамысловасці Александра Камышына, а таксама віцэ-прэм'ерку ў справе еўраінтэграцыі Вольгу Стэфанішыну. А вось адстаўка міністаркі ў пытаннях рэінтэграцыі акупаваных тэрыторыяў Ірыны Верышчук падтрымання не знайшла. Галасаванне ж наконт Дмітра Кулебы так і не адбылося. Рэзка аб'явілі перапынак і разгляд пытання адклалі. Я вже говорив про перезавантаження. Я ўжо казаў пра перазагрузку нашага кабінета міністраў. Я вельмі ўдзячны міністрам і ўсёй камандзе, якая працавала для украінцаў і дзеля украінцаў 4,5, а хтосьці 5 гадоў былі міністрамі. Нам сёння патрэбная новая энергія, і гэтыя крокі звязаны толькі з умацненнем нашай дзяржавы на розных кірунках. Міжнародная палітыка, дыпламатыя не выключэнне. На думку еўрапейскіх палітолагаў, перазагрузка ва ўкраінскім урадзе наўрад ці паўплывае на падтрыманне партнёраў, бо саюзнікі заўважаюць, што міжнародную палітыку Украины формуют не в профильном министерстве. Мы знаем организацию саммита мира, который в Швейцарии. Это была в основном повестка, в принципе, администрации президента. Да? В принципе, все эти переговоры, подготовка этого саммита, которые шли на уровне советников, это было, в принципе, под руководством администрации президента. Чым у выніку скончыцца абяцаная Зеленскім перазагрузка украінскага ўраду, стане зразумела, калі з'явяцца прозвішчы новых прызначэнцаў. Руслан Ігнатович, Алексей Стэценка, Белсат. Гэта у нас усе навіны. Дзякуй за ўвагу. Адразу пасля аб'ектыву глядзіце праграму «Белсат Зум», дзе мой калега Вітаўціўчык паразмаўляў пра заканамернасці таго, чаму як рэжым вызваляе асобных палітычных зняволеных, ды чаго чакаць далей.